Прийшов черговий сусід ось з таким тих заданням. Як ми бачимо, 915 він дає розмір по трубі на 1195. Я бачу, справа в тому, що гэтую трубу 915 некий неслушний розмір, як мені подається. Пойду зараз спраўджваць. Ну што, вось гэты комін, як вы лічыце, шырыня ёсць тут 915. Нават не ведаю, трэба пайсці памераць, хутчэй за ўсё зараз возьму рулетку і полезу на дах. Злазіў я на дах і быў здзіўлены, калі шчыра. Размеры насамрэч супадаюць. А гэта значыць, што ёсць ужо цяжкасць. Таму што размер ліста 1,25 м, а па шырыні ён павінен быць менавіта на гэтую трубу, хутчэй за ўсё. Ну, калі рабіць яго стандартным, гэта павінен быць каўпак з двух частак, што вельмі не хацелася б. Трэба зараз будзе прымаць нейкае рашэнне, мазгавы штурм, так бы мовіць, каб усё ж такі ўлезці ў гэты 1,25 м. Зараз пабачым. Вось такі каўпак. Вось гэта шырыня. І што я меў на ўвазе? Ліст 1,25 м, калі зрабіць стандартныя вынасы і кут, то ён не ўлазіў на шырыню ліста. Гэта значыць, што яго трэба было зарошчваць, рабіць тут злучэнне канькам, што не вельмі добра. Таму што зрабіў я? Ад трубы зрабіў меншы вынас і кут каўпака зрабіў больш плоскім, каб метала хапіла на 1,25 м. Атрымалася яшчэ нават і лепей, таму што у нас нізы 210 і, як мы бачым, каб ападкі патрэпілі ў сярэдзіну, ну, вельмі такі востры вугал патрэбны. То бок, гэта было нармальнае рашэнне. Низ чамусьці ён захацеў. Сусед, я маю на ўвазе 150, ну, захацеў. І каўпак у нас з адбівальнікам, вядома, то бок са столей, так? Вось яна там. Гэта змяншае паруснасць і дадае надзейнасць канструкцыі агульную. Ну, яшчэ з цікавага. Ён адмовіўся, сусед адмовіўся ад коробачкі. Я лічу, што гэта была не вельмі добрая думка. То бок я зрабіў рабро, каб яно там усярэдзіне яно стаіць. Для чаго? Калі будзе дзірку праразаць, а будзе недзе тут яе праразаць, то бок страчваецца жорсткасць, тым больш, што гэта рабро жорсткасці. Вось. І тут рабро не паставіць. То бок гэта тут будзе трохі хістацца, як мне падаецца, так? Ну, а тут, каб гэтага не было, я падпёр знізу там. А ўвогуле, калі была коробачка, ўсё было б вельмі жорстка і надзейна. Ну, вырашылі хлопцы так, што самі будуць рэзаць. Я не супраць.